5 яблук у день з'їдає, той у доктора не буває. Чули? Зараз і ви ведаєте про користь смачної садовини. О, сябри, ви вже тут? Привітання! А я своїм лялькам цікаві факти про садовину і ягоди читаю. Долучайтеся! Вам так само буде цікаво. Ось ці ведали ви, що апельсини вельми корисні для здоров'я. Салют усім! До того ж яни і приємно пахнуть. О, привітання, Топа! І чим гэта ви тут без мене займаєтеся? Ой, читаємо про користь садовини і ягод. А, ой. Так, тому пропоную і тобі до нас долучитися. А може не треба? Топа, ось ти, наприклад, ведаєш, яка самая корисна ягода у світі? Я? Не ведаю. Тоді сядай і уважливо слухай. Ой, малий, пасуйся. Ну, давай. Угу. Тим більше, що гэта самая ягодка росте у лясочку недалеко від нас. Не може бути. Яшчэ як можа, бо гэта наші любимые чарніцы. Чарніці? Будеш їх їсти, пам'ять і зрок полепшаться, вчитися станеш лепш. Нестор з Фічкою все про вчення. І ти туди ж. Не хочу, надокучила. Топа, ти чого? Того. Пропонуй лепей, что цікавое погулять. Только, Янка, може у тебе что-нибудь смачненькое есть? Апа, проголодався? Ну, да это все ваши смачные факты. Аж до живот бурчит. Ой, на жаль, нема. О, слухай, а давай погуляємо гульню? Я дома, не я дома, я. А правила не складаные? Ня, вельми простые. Я называю слово и качу тобі мячик. Коли слово обозначає «я дома» предмет, ти котиш мяч мне и так само говориш «я дома» слово. Угу. А коли не я дома, я до мяча навіть не кранаюся? Менавіта так. Ну, здається, гульня цікава. Тоді починаємо. З задовольненням. Так, персик. Опа! Шоколадка. Аба, а баранок. Мандаринка. Чайник. Ледь вертелся, как не докрануться. Малайчина, неси мячик. О, ось так за все. Ну давай, давай, не бурчи. Янка! А? Яночка! Ну что, мяч не находится? Наоборот! І м'яч знайшовся. Во, я ще смачненьке, смачненьке. Мандаринчики. Я ж тільки мару перекусить чим смачненьким. А володарные якія. І, напевно, солодкі. І корисные. Ой, Топа, а тут некая записка примацована. Де? О, зараз почитаємо. Так, мандаринчики чаровные. О, не чапать. Треба ж. Ось так заусюди. Ну неужо і поласуватися нельга? Подумаєш, ну яка розниця? Чаровные не ці ні. Головне, смачные. Нічеш. А як на кон того, що написано «не чапать»? Яночка, ну побач же нікого. Значиться, ніхто і не довідається. Ай, уговорив. Починаємо частування. Ой, солоденькие. І такі смачненькі. Так би їв їх без перепинку. Ням-ням. Добрий вечір усім. Ой, привітання, Феечка. А що гэта ви під столом робите? Гэта ми мячик шукали. І як знайшли? Знайшли. Вельми за вас рада. Не може бути.
Феечка, що здарилося? Мандаринчики зникли. Які мандаринчики? Чаровні. На гэтай талерцы былі. Ви не бачили? Чаровні? Не бачили. Напевно, гэтыя мандаринчики самі зніклі. Ну, калі не бачили, то добра. А калі іх нехта з'еў, то не вельмі. Гэта яшчэ чаму? А таму што яны чароўныя і прарастаюць паўсюль, куды трапяць. Паўсюль? Так. З косткі, што хаваецца ў такім мандарыне, вырасце вялізнае мандарынавае дрэва з вялікімі мандарынчыкамі. Чароўнымі. Толькі не гэта. Ой, здаецца, у мяне пачаў балець жывот. І у мяне таксама. Пэўна, там ужо растуць дрэвы. Феечка, ратуйце, калі ласка. Вызывайце хуткую дапамогу. А яшчэ лепш хутчэй шукайце сваю чарадзейную палачку. Сябры мае, навошта, калі вы гэтыя мандарынчыкі не елі, вам няма пра што хвалявацца? Феечка, яшчэ як елі. Елі і не прызналіся. Не час зараз крыўдзіцца. Вось, нас ратаваць тэрмінова трэба. Нават і не падумаю. Не веру сваім вушам. Вы што, нас больш не любіце? Няўжо пакінеце без дапамогі? Ды ратаваць вас не трэба. Ну як гэта не трэба? Чаму? Таму што я пажартавала. Мандарынчыкі, што вы з'елі, самыя звычайныя і ніякай крыўды зрабіць не могуць. Не могуць? Не. Пачакайце, дык гэта вы спецыяльна нас разыгралі? Так, каб выявіць ваш падман. Феечка, ой, прабачце нас, калі ласка. Што, сорамна стала? А я так старалася, сюрпрыз рыхтавала. Думала, разам будзем сядзець, мультфільм глядзець і ласавацца. А вы... Мы больш ніколі не будзем так рабіць. Абяцаеце? І запомніце, усё таемнае рана ці позна становіцца відавочным. Мы запомнілі. Назаўжды. Ну вось і добра, калі мы ва ўсім разабраліся, давайце глядзець мультфільм. Давайте. Ну вось і ўсё. Самы час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы, сябры. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты